Іван Шамякін, Ваня кніжнік. Калі Вані было 3 годзікі ці трохі больш, і ён навучыўся слухаць казкі, вершы, апавяданні, мама разам з ім зайшла ў кнігарню. У хаце кніг было вялікае мноства, але Ваня ўжо ведаў, што яны не дзіцячыя, бо тоўстыя і без малюнкаў. А ў кнігарні ў Вані заблішчэлі вошкі перад стэндам, на якім былі выстаўлены дзіцячыя кніжкі, прыгожа размаляваныя выявамі людзей, жывёл, птушак, дрэў, рэчак, мора, неба. Купи, мама. Вядома ж купила. Бо мама Олеся помнила, что в маленстве сама была книжницей, ды засталася ёй, стала літаратуразнаўцам. Так у доме з'явілася першая кніжка, якую попросіў купіць Ваня, пра маленькага хлопчыка, жыхарку і яго сяброў, кота і вараб'я. На другі дзень, калі выйшлі гуляць, Ваня у раптані захацеў ісці ў парк, цягнуў маму за руку ў другі бок, на горку. Куды, Ваня? У магазин. Ах, у кніжны, здагадалася мама. Пайшлі. Ваня показаў пальчиком на кніжку, якая ему спадабалася. Купі, мама. Ваню ведалі ўсе прадаўшчыцы і весела сустракалі. Ваня прыйшоў, наш пастаянны пакупнік. Добрый дзень, Ванечка. І Ваня паводзіў сябе з цёткамі як добры знаёмы, а з кнігамі як гаспадар. Сам выбіраў кніжку, прыносіў яе да касы, каля якой маці, радасна пасміхаючыся, даставала з кашалька грошы. За паўгода дзіцячых кніжак у кватэры сабралася многа. Я зайздросціў Ваню, успамінаючы сваё маленства. Кніжак тады было мала. Урэшце Ваніў тата купіў кніжную шафу спецыяльна для сыноў кніжак. Запоўніў яе з ніжняй да верхняй паліцы. Праўда, сярод кніжак нямала такіх, да якіх Ваня яшчэ не дарос. Дарасце. Уже ведае усе літары, сам спрабуе чытаць. Ваня ганарыцца сваёй бібліятэкай і ўсім яе паказвае. Гасцей ён любіць. Назвыклая цішына ў хаце. Чаму? Што робіць Ваня? Мяне ж пакінулі пільнаваць яго. Заглядваў у пакой. Тут ён. Стаіць на крэсле перад адчынёнай шафай з чыстым ручніком. Ваня, што ты робіш тут? Выціраю пыл з кніг. Адкуль тут пыл? Тата пыласосіў, а з маіх кніг ён выціраў пыл. Няўсюды выцер. У моім кабінеце на ўсю сцяну кнігі, якія не чытаюцца ад вокладкі да вокладкі. Энцыклапедыі, слоўнікі, розныя даведнікі, навуковыя кнігі, заглядваць у якія патрэбныя часта. І на іх мог сесці пыл. Перад сном Ваня выбірае кніжку на свой густ. І мама чытае яму пра дзівосныя прыгоды хлопчыкаў і дзяўчатак, звяркоў, птушак.